Буслик, Буслик, такий шанс був, такий шанс! Ну не засмучайся, Топа. Лето не скончилося. Як-небудь дядуля Добродей возьме нас на дачу яшчэ раз. А ці упаде яшчэ одна такая знічка, а? Один выпадок на мільён! Тимофей казаў, што жнівень час самых прыгожых зарапатаў. Зваліцца і не адна. Пасля таго дядуля даведаўся, што мы прыцемкам пракраліся ў сад з пошукавай місіяй. Наўрад ці возьме нас на дачу. Дядуля добры, хутка прабачыць нас. Ось каб ты не трусся раніцай за сняданкам, не азіраўся раз-пораз у сад, магчыма, ён і не здагадаўся б пра нашы начныя прыгоды. Топа, я ніяк не мог супакоіцца. Ой, такое было, ой, такое. Эх ты, баязлівец! Ну, ведаеш, выйсці ў цемру ў сад, шукаць знічку і сутыкнуцца з імі. Ой, ой, ой. Вылазь ужо! Ой, тут нікога няма. Ой, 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 Топа, ну не нагадывай. Ой, баязлівец, баязлівец. Раскажы лепш, як ты заўважыў, што знічка да нас ляціць? Ну, як? Ніяк не мог заснуць у той вечар. Варочаўся з боку на бок. Таму што пераеў малінавага варэння. Дзядуля цябе папярэджаў не налягаць, а ты як наваліўся. Ой, смачнае было варэнне. Расказвай далей. Варочаўся ты з поўным жыватом І краем вока бачу, зорка па небу ляціць, а за ёй доўгі белы след, як за самалётам. Ух ты! Я да акна, шусть! О, бачу, роўненька на нас ляціць. Прыкінуў, зваліцца за домам дзядулі, недзе ў садзе. Ой, ай-яй-яй, і ты? А я давай цябе штурхаць у бок, хутчэй прачынайся! Ой, а я з прасонку не мог зразумець, куды трэба бегчы навошта, якая зорка. А я цябе штурхаў. Хутчэй, хутчэй, а ты толькі вачыма. Лып, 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 лып. О, дзюбкай. Цёх, цёх, цёх. О. А калі уцяміў, што знічка да нас набліжаецца, кінуўся за табой, Топа. І мы цішком, каб дзядуля нас не пачуў, пракраліся да дзвярэй. Ага, а дзядуля спаў у сваім пакоі. Я чуў. Але як толькі мы выйшлі ў двор, ты спалохаўся і пачаў хавацца за мяне. Бо было цёмна. І гукі. Спачатку нешта застракатала. Я адразу здагадаўся, што гэта талерка іншапланецян прызямлілася. Знайшліся ахвотнікі да нашай знічкі. А я тады не паверыў табе, бо ніякіх агеньчыкаў паблізу не было, ніякай талеркі таксама, толькі цемра і стракатанне. Дзівок ты, Буслік! Ці ж марсіяне дурныя, каб сябе выдаваць? Яны затаіліся, каб першымі знічку знайсці, схапіць яе і всю паляцець. Ой, аднак нічога не взяла. Як яе знойдзеш у змроку? Мы нават ліхтарык з сабой не захапілі. Не взяла, таму што ляжала з іншага боку дома. Трэба было абысці. Але ты, як пачуў, з усіх лап кінуўся дадому. Ой, бо мне так жудасна стала, так жахліва. А ты яшчэ зашаптаў, што гэта марсіяне, відаць, знайшлі знічку і радуюцца на сваёй марсіянскай мове. І замест таго, каб змагацца з імі за знічку,
ты кинул своего сябра и боязливо сбег. Пробач, Топа, я не витримав. І Тімра, і ти, жахливий гуки, мене кончатково доконали. Ех. Ой, Малый боязливец. А я не сполохался. Смело пошел биться с марсиянами, как забрать у них зничку. я її бачу, а блискучая? Ага, так взяла, что пришлось в очи заплющить. А марсияне хитрые, подрихтовались брать зничку у черных окулярах. Ой, а як ти замібівся, коли в очі прийшлося заплющить? Навобмацак. Як я ще? Ти ж збіг. Не було кому допомагати. Ой, ну пробач, Топа, мені страшно було на оту окно зірнуть. Не то й що биться, я під ложок сховався. Ну ось, тому я і не вирятував знічку жорстких лап іншопланетян. Як навалилися гуртом на мене. Ой, ну пробач, Топа, пробач. Ой, каб ты не сбоялся, разом мы отвоевали б зничку. Столько жаданий загадали. Я все сапсував. Нема мені дарування. Добрий вечір усім. О, привітання, Тима. Ой, вітаю. Буслик, вишей дюбку. Тое, што сапсавана, можна лёгка выправіць. Тільки не страчену знічку, Тіма. Ми її згубили назавсёды. Давайте падрабязней. Ну, коли коротко, то так. Ночевали мы у дядули Добродея на даче. Угу. И бац! У яго сад звалилася зничка. Выбегли мы с Бусликом яе поднять. А тут як тут. Іншопланетяне, каб узять нашу зничку. Тімра, і нечакано, як застрокотала їх талерка, а після і самі так жудосно завухкали, що я сполохався і побіг додому. Ну і пригоди. А я не збоявся. Побився з ними. Ага. Але їх шмат. А я один. Забрали яны зничку і дали драпака. Топа, браво. О. Фантазія у тебе, хоч книжки пиши. Що ти хочеш сказати, Тіма? Усе пригоди – видумка. Усі? Я на власні очі бачив зничку. Тлумачу. Зоркі з неба не падаюць. Знічка, якую вы, магчыма, бачылі ў небе, гэта метэор, які згарае ў атмасферы зямлі. Зваліцца ў сад дзядулі ён не можа. Топа дадумаў шлях метэора ў сад. А стракотанні, вухкання іншопланетян? У жніўні познім вечарам звычайна стракоча саранча і іншыя казуркі. А хто так жудасна вухкає? Сава ці іншая начная птушка, якая ляціць на паляванне. Ах, вось яно што. А я так спалохаўся. Топа табе раскажа. Ты толькі яго слухай. Ой-ой-ой, ну крыху дадумаў. Я так рада, Топа, што не кінуў цябе у натоўпе марсіян, якіх і не было. Ой, што не злуюся на цябе. Ну, гэта добра. А на будучае, сябры, знічку вам шукаць не трэба. Дастаткова загадаць жаданне, убачыўшы яе ў небе. Хо, мы так і зробім. Дакладна. А зараз давайте глядзець мультфільм. А зараз, сябры, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем парыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем сны. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае
крысе, на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.